У Магілёве ў базу дармаедаў уключылі Сергея Гіркіна, чалавека з непрацоўнай другой групай інваліднасці. Прычына – нібыта пераезд у Польшчу. Спадар Сергей неаднаразова ўдзельнічаў у акцыях пратэсту яшчэ з 90-х гадоў. Яго затрымоўвалі і штрафавалі, сцвярджае выданне Mayday Team. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Віталд Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Вайна вайной, а парад на 3 ліпеня будзе. На вуліцы выведуць 6 тысячаў жаўнераў. Движение будет ограничиваться, начиная с 19:50. Законопроект на абмеркаванне. Міністэрства эканомікі вырашае, каму дазволіць быць індывідуальным прадпрымальнікам. Все ягонае атачэнне, сам Лукашенко, нічым не адрозніваецца ад алігархату. Прэзідэнтка Грузіі стала на бок пратэстоўцаў, парламент не саступае. Тое, што я бачыла, калі людзей прывозілі на аўтобусах на праваслаўны мітынг. Праз 3 гады перапынку Лукашенка задумаў зноў правесці вайсковы парад у Менску. Ужо ад заўтра менчукоў чакаюць нязручнасці. Праз рэпетыцыю шэраг сталічных вуліцаў перакрыюць для транспарту. Падрабязней Руслан Ігнатовіч. У Беларусі пачалі рыхтавацца да вайсковага параду 3 ліпеня. В настоящий момент у нас заканчивается первый этап подготовки, в ходе которого были сформированы парадные расчеты, была определена техника, подготовлена техника. Техника сосредоточена в Минском гарнизоне. С 16 числа у нас начинаются гарнизонные тренировки. Праз трэнаванне з 16 траўня цягам 4 тыдняў на маршруце калонаў абмяжуюць рух транспарту. Паводле Мінабароны калона колавай тэхнікі будзе выязджаць з вайсковага мястэчка Уручча вуліцамі заснавальнікаў, Скарыны, вонкавым колам МКАДу і гэтак да лётнішча Ліпкі. Гэткім жа маршрутам пойдзе механізаваная калона на тракавай хадзе. Толькі на апошнім этапе яна сыдзе праз гаражны кааператыў Сядзюнг у лес на грунтавую дарогу на лётнішча. Ограничение движения будет вводиться с 4:50 утра. Движение будет закрыто на 1 час. Возвращение механизированной колонны будет осуществляться после проведения тренировок. Начало движения механизированной колонны в 20 часов. Движение будет ограничиваться, начиная с 19:50. За час свайго кіравання Лукашенка 4 разы не праводзіў парадаў. У 1999 праз трагедыю на Нямізе. З невядомых прычынаў не было іх і апошнія 3 гады. Чаму праводзяць сёлета? Па-першае, гэта і круглая дата, што гэта 80 гадоў, сапраўды яму важна падкрэсліць, там сімвалічны момант і гэтак далей. Плюс зноў жа Пуцін парад правёў, а я што, лох, што ли? Ну, то бок таксама патрэбна правесці. І відавочна то, што для яго таксама гэта адна з нагодаў запрасіць всялякіх яму падобных да сябе на шабаш у Менск. Сёлета ў парадзе бяруць удзел больш за 6 тысяч вайскоўцаў і каля 250 адзінак тэхнікі. Задзеюць баявыя самалёты і верталёты. Вядома, што ў 2018 годзе пры ўдзеле 4 тысяч вайскоўцаў выдаткі склалі каля 2,5 мільёнаў долараў. Тут нейкія эканамічныя выдаткі абсалютна не цікавяць. Гэта жаданне прадэманстраваць уласную моц, прадэманстраваць моц сваёй улады і трываласць сваёй улады, ну і дамагчыся пэўных псіхалагічных эфектаў. Гэта тая мэта, якую ставіць перад сабой Лукашенко. Парады адбываюцца ў шмат якіх краінах свету. Чым жа яны адрозніваюцца ад беларускіх? У Польшчы гэта армія свабодных грамадзян, а ў Беларусі гэта прыгонныя сяляне, якіх сагналі сілком гэтае войска, і іншыя прыгонныя сяляне з гарэлкай стаяць на гэта паглядаюць. І ну вось у гэтым і ёсць прынцыповая розніца. У мінулыя гады падчас парадаў у Беларусі апроч вайсковай тэхнікі можна было пабачыць і дасягненні айчыннай прамысловасці. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Міністэрства эканомікі прапануе грамадзянам абмеркаваць спіс відаў дзейнасці, якімі неўзабаве змогуць займацца індывідуальныя прадпрымальнікі. Як выглядае гэты пералік і што рабіць тым, каго з гэтага спісу выкрасляць, распавядзе Марына Яновіч.
Будаваць будзе можна, але не ўсё. Гандляваць дазволяць, але не ўсім. Спіс відаў дзейнасці, якія змогуць надалей працягнуць індывідуальныя прадпрымальнікі ў Беларусі, скарацілі. Але не гэтак радыкальна, як планавалі. Все-таки власти прислушались, да, вот к мнению, да, общественности. И хотя вот тот же класс ИП, да, вот он там не дает основную часть, да, валового продукта, но тем не менее все равно много людей занято в этой области. У выніку са спісу дазволенага бізнесу зніклі юрыдычныя і маркетынгавыя паслугі, а таксама гуртавы гандаль. Скарочаны пералік паслуг у будаўнічым бізнесе, водазабеспячэнні і ў апрацоўчай прамысловасці. Між тым, кожнае індывідуальнае прадпрыемства – гэта працоўныя месцы, падаткі, унёскі ў дзяржаўныя сацыяльныя праграмы. У 2022 годзе ІП прыцягвалі дадатковых работнікаў у колькасці 65 тысяч чалавек. Аб'ём прамысловай вытворчасці ІП ў 2022 годзе склаў 676 мільёнаў рублёў. Складана сказаць, ведае пра гэта Лукашенко ці не. Дробных бізнесоўцаў Лукашенко рэгулярна згадвае і патрабуе разабрацца. Лукашенко у сваёй галаве стварыў нейкае такое ідэальнае сацыяльную супольнасць такога камуністычна пра дзяржаўнага кшталту, перш за ўсё людзей, якія залежаць ад дзяржавы. Прадпрымальнікі, дзейнасць якіх не трапіла ў апублікаваны пералік, мусяць або закрыцца, або памяняць статус на юрыдычную асобу. Магчыма, чыноўнікі змогуць зарабіць справаздачу аб кароткатэрміновым росце падатковых паступленняў, паколькі сапраўды падатковая нагрузка на юрыдычныя асобы вышэйшая ў параўнанні з ІП. Аднак сумарны эканамічны эфект будзе адмоўны, паколькі эканоміка страціць працоўныя месцы, якія стваралі ІП. Тыя ж грамадзяне, якія толькі хацелі адкрываць сваю справу, цяпер хутчэй могуць адмовіцца ад гэткай ідэі. По-хорошему надо не трогать ИП и позволять им развиваться дальше, да, создавать условия для развития. Но, с другой стороны, если люди даже уходят там из ИП по каким-то причинам, да, даже не за изменение законодательства, а просто там, хотят попробовать себя в найме, создавать программы, для которые могли бы их адаптировать к этому. Індывідуальныя прадпрымальнікі ўжо даўно скардзяцца на жорсткае ўмяшанне дзяржавы ў іхную дзейнасць. Не ўмешваюцца толькі ў справы набліжаных да Лукашэнкі бізнесоўцаў. Усё ягонае атачэнне, сам Лукашенко, нічым не адрозніваецца ад алігархату, ад так званых буйных капіталістаў і буржуяў. Ягоная сям'я даволі актыўна удзельнічае ў розных бізнес-шэрых схемах. Ён сам на гэтым зарабляе. З кастрычніка тых, хто не трапляе ў дазвольны пералік, не будуць рэгістраваць у якасці індывідуальнага прадпрымальніка. Марына Яновіч, Белсат. Беларусь зменшыла пастаўкі кураціны ў Расею. Паводле выдання «Камерсант» за студзень-люты экспартавалі на 9% меней мяса птушкі, чымся ў аналагічны перыяд летась. Прычынай зніжэння паставак стала ўвядзенне абмежаванняў на экспарт мяса птушкі за межы краіны. Такія захады прынялі, каб забяспечыць унутраны рынак. Расея ж у сваю чаргу сёлета зняла ўвозныя мыты на кураціну дзеля напаўнення рынку прадуктам і зніжэння цэнаў. У выніку імпарт мяса птушкі за першыя 2 месяцы вырас на 16%, дзякуючы пастаўкам з Казахстану і Кітаю. Зараблялі ў Беларусі, купілі элітнае жытло ў Дубаі. Сям'я прывілеяваных Лукашэнкам сербскіх бізнесоўцаў, братоў Карычаў, вывелі грошы ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Такое расследаванне апублікаваў беларускі расследавальніцкі цэнтр. Пры падтрыманні шэрагу міжнародных арганізацыяў і групы беларускія кіберпартызаны журналісты прасачылі рух сродкаў і зрабілі выснову, што ў 2020 годзе гаманцы Лукашэнкі прадалі беларускія фірмы на Кіпры, а выручаныя грошы так і не трапілі ў бюджэт. Тэму працягне Юлія Церпук. Будаўніцтва маштабнага жыллёвага комплексу «Менск-Мір», за якое 10 гадоў таму ўзялася кампанія Дана Астра, сербскіх бізнесоўцаў Багалюба і Драгаміра Карычаў, сяброў Лукашэнкі. Не, могу сказать мой. Да, я согласен. Сям'я Карычаў ашчадзіла каля $1 мільярд толькі ў дывідэндах, бо зямлю пад забудову на некалькіх участках атрымала ад Лукашэнкі бясплатна, а ў дадатак і льготы, якіх не бачыў аніводзін беларускі забудоўнік.
Цяпер журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру паказалі, што 4 гады таму карычы зарабілі 700 мільёнаў еўра на продажы ў Арабскія Эміраты зарэгістраваных на Кіпры беларускіх фірм. Частка грошай пайшла на набыццё прынамсі 6 кватэраў у Дубаі. Члены их семей куплялі сабе такія кватэры, значит, на сваё імя. Яны куплялі гэтыя кватэры на бадай што самай люксавым месцы Дубая. Гэта штучная выспа Пальма Джумейра. Гэта не дамы, не вілы, гэта ўсяго толькі кватэры. Яны каштуюць ад $500 000, там за крыху больш за $1 мільён. Расследавальнікі падкрэсліваюць, што так званыя гаманцы Лукашэнкі атрымліваюць сотні мільёнаў у выніку непразрыстых угодаў з беларускім дыктатарам. Выдаткі ж маюць досыць сціплыя. Узнікае пытанне, што ці ім сапраўды належаць прыбыткі ад усіх тых прывілеяў, якія заснаваныя на тым, што Александр Лукашенко дае ім магчымасць альбо не даплочваць у бюджэт, альбо значыць, накладаць дадатковыя грошы на беларусаў. Фота і 3D-макеты гэтых апартаментаў і іншыя звесткі БРЦ атрымаў дзякуючы выцеку пра нерухомасць у Дубаі ў 2020-2022 годах паводле праекту «Дубай Unlocked». Журналісты лічаць, што Дана Холдинг бенефіцыяр таксама новага будпраекту сталіцы «Паўночны берег», а гэта выдзел 15 квадратных километров. У них не просто суперполномочия и шикарная земля под постройку исключительно по их условиям. Мало этого, к специальному указу есть дополнение, в котором определен радиус, я сейчас точно не помню, где-то 10-15 километров, в котором запрещена любая постройка зданий офисного назначения без прямого согласования с инвестором. Лукашенко з гонарам называе кампанію «Дана Холдингс» самым вядомым у Беларусі забудоўнікам і цвердзіць, што офісы, цэнтры і жытло будуюць якасна. Жыхары таго ж Менскміру нязгодныя. Упало окно, просто, я не знаю, слетела, наверное, с петель или еще что-то. Увидела, что балконная дверь валяется сбоку. Слышен гул машин, и в квартире очень свежо. Ребята увлеклись, просверлили лишнее отверстие в плите перекрытия. Но больше интересно, опять же, как это было все исправлено. Надо либо менять фурнитуру другую, брать какую-то... Проветрились. А это микропроветривание. На сустрэчы з братамі Карычамі ў 2015-м Лукашенко настойваў, што праваліць праект яны не маюць права. Сам дазволіў гэта рабіць. Нет процедуры тендеров, когда снижаются нормативы градостроительной документации, могут не совпадать с общепринятыми, тогда и неудивительно, что под эгидой «давайте мы удешевим, все сделаем для людей» мы можем сыграть не только на качестве внутри квартиры, да, но мы еще говорим про устройство, в принципе, городского пространства. Да, это сокращение парковочных мест, отсутствие зеленых зон и так далее. Былая дэпутатка Менгарсавету таксама адзначае, што гэтыя аб'екты не праходзілі праз дэпутатаў і праз грамадскія слуханні. Юлія Цяльпук, Белсат. У Расіі затрымалі лекара-рэаніматолага Владзіміра Мартава, які з'ехаў з Беларусі праз пераслед. Чаму рэжым палюе на лекара і наколькі Расія небяспечная для беларусаў, высвятляла Ірына Дарафічук. Аператыўнікі крымінальнага вышуку Рассіі затрымалі ў Мурыне Ленинградской области белорусского доктора Владимира Мартова. После каждого интервью меня все-таки вызывали главврачу, который объяснял, Владимир Ильич, что вы делаете, зачем вот это все? Владимир Мартов – доктор з 30-гадовым стажам. Падчас пандэміі каранавіруса загадваў рэанімацыйным аддзяленнем у Віцебскім шпіталі хуткай медычнай дапамогі. Адкрыта агучваў праблемы арганізацыі лекавання хворых на ковід. Я же не просто так выступил. Я смотрю, что информационный вакуум, никто ничего не объясняет, не сообщает, и люди нуждаются в информации. Нам самим надо что-то проговаривать, надо, опять же, находить площадки для обсуждения. И, в общем-то, каждое мое выступление, оно сопровождалось каким-то, или мини, или большим скандалом. Між іншага, у пачатку 2021-го Владимир Мартов агучыў перабоі з пастаўкамі кіслароду ў сваім аддзяленні. Паводле яго праз гэта памерлі некалькі асобаў, падлучаных да апаратаў штучнай вентыляцыі лёгкіх. Лукашенко, наведваючы шпіталь у Маладзечне, згадаў праблемнага доктара. Что там за проблема? Не хватает кислорода. Это было... Я не думаю так, чтобы не хватало там кислорода. Хватает, там на пике было небольшие перебои, мы там комиссию высылали. Человек... Ну, если это очередная политика, так надо на место ставить.
Ужо ў наступным месяцы доктару Мартаву не працягнулі кантракту. Пасля гэтага ён пачаў выпускаць свой падкаст «На вайне з COVID-19». У 2022 пасля адміністратыўнага арышту за нібыта парушэнне парадку правядзення масавых акцыяў Уладзімір Мартаў з'ехаў з Беларусі. Деления сегодня практически нету между МВД Республики Беларусь и МВД Российской Федерации. Наши подчиненные, наши коллеги, руководители служб, особенно приграничных районов, работают в тесной связке. Выданне «Медиазона» склала спіс беларусаў у вышуку ў Расіі. Агулам у базе расійскага міністэрства ўнутраных справаў журналісты знайшлі больш за 3000 грамадзянаў Беларусі. Ёсць у гэтым спісе і Уладзімір Мартаў. Я думаю, что все-таки я стал какой-то такой занозой. У Беларусі доктару завочна выбралі меру стрымання ў выглядзе арышту. Паводле выдання 78.ru яго вінавацяць у стварэнні экстрэмісцкай супольнасці. Пытанне экстрадыцыі ў Беларусь з Расіяй мае вырашаць суд, як гэта было з Яною Пінчук, якую перадалі ўладам Беларусі, незважаючы на пярэчанне міжнароднай праваабарончай супольнасці. Магчымасць, скажем так, на мой погляд, зрабіць так, каб гэтая экстрадыцыя не адбылася, гэта калі сапраўды ў Беларусі будзе нейкая такі артыкул, якога ў Расійскай Федерацыі все яшчэ няма. Такое адбываецца вельмі рэдка. Это называецца прынцып двойной крыміналізацыі, калі тое самае, у чым абвінавачваецца чалавек у адной краіне, павінна з'яўляцца злачынствам у другой. Але на практыцы часта затрыманага перадаюць беларускім спецслужбам увогуле без суда, кажа адвакат. Гэтак, да прыкладу, перадалі з Расіі затрыманага юрыста Юрыя Зянковіча ці чэмпіёна свету па тайскім боксе Алексея Кудзіна. Што ж рабіць беларусам у выпадку небяспекі? Калі уцякаючы ад рэжыму няма іншай магчымасці, як выехаць у Расію, то трэба пастарацца не фіксаваць там сваіх звестак. Калі вы будете працаваць па сваіх дакументах, калі вы будете фігураваць у расійскіх базах мобильных телефонов, калі вы будете фігураваць у расійскіх базах плательшчыкаў сацыяльнага страхавання, там рэгістравацца індывідуальным прадпрымальнікам, вас знайсці будзе вельмі лёгка. Таму больш бяспечна выязджаць у краіны, якія не маюць з Беларуссю агульных крымінальных базаў, да прыкладу ў Грузію ці Турцыю. Ірына Дарафейчук, Белсат. У польскім Познані праходзіць адна з найвялікшых імпрэзаў года – эканамічна-тэхналагічны кангрэс «Імпакт-24». З кароткім выступам на яго завітала абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская, а за падзеямі на месцы сачыў наш карэспандэнт Ігар Кулей. Спачатку трэба было патлумачыць, што гэта за падзея з назвай «Імпакт», што праходзіць у польскім Познані, бо апісаць імпакт нейкім адным зразумелым тэрмінам не атрымаецца. Гэта не толькі канферэнцыя, не толькі дыскусійная пляцоўка, не толькі выстава тэхналогіяў. Гэта ўсё вышэй пералічанае, але адначасна гэта вялікае шоу. Такое еўрабачанне не ў музычным кантэксце, а ў інтэлектуальным. Шоу выступаў і размоваў з глобальнай павесткай ад вайны ва ўкраіне, бяспекі і пагрозы хуткага развіцця штучнага інтэлекта па пытанні манетызацыі сучаснага мастацтва, барацьбы з дэпрэсіяй падлеткаў і эфектыўнай перапрацоўкі смецця. На 9 сцэнах па розных тэмах цягам 2 дзён выступаюць і дыскутуюць больш за 600 спікераў. Вядомыя палітыкі і інаватары, кіраўнікі карпарацыяў і банкаў, бізнесмены, журналісты, лекары, заснавальнікі стартапаў, зоркі кіно. Былая першая ледзі США Мішэль Абама, міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі і ягоная жонка, уплывовая амерыканская журналістка, лаўрэатка пуліцераўскай прэміі Энн Эпплбаум, гісторык Тімоті Снайдер, голливудскі актор Джейсі Айзенберг, дырэктар Google DeepMind Никлас Лаундерблат, турэцкі бізнесмен Халук Байрактар. Думаю, не трэба тлумачыць, чым ён займаецца. Кіраўнік фонду Open Society і сын Джорджа Сораса Александр Сорас. Прафесары з Кембриджу, Еля і іншых сусветна вядомых універсітэтаў. Менеджеры карпарацыяў Nvidia, Coca-Cola, Mastercard, Dell Technologies, Google, Santander, IKEA, Warner Brothers. Упершыню за 7 гадоў правядзення імпакту асобным блокам была дададзеная тэма ўсходняй Еўропы. Менавіта ў гэтым блоку выступіла Святлана Ціханаўская, адзіны прадстаўнік Беларусі, які меў самастойны выступ на гэтай імпрэзе. 25 хвілінаў абраная прэзідэнтка Беларусі распавядала пра палітычную і эканамічную сітуацыю ў нашай краіне, палітвязняў, вымушаных мігрантаў, пагрозу з боку Расіі. А таксама адказвала на пытанні мадэратара адносна таго, як цывілізаваныя краіны свету могуць дапамагчы беларусам і Беларусі. Заля, у якой мела выступ Ціханаўская, не змясціла ўсіх жадаючых. Частка людзей стаяла ў праходах, а некаторыя нават сядзелі на падлозе.
Все разумеюць, што мы маем справу з такой паўзучай акупацыяй нашай краіны, калі ва ўкраіне бачна разбураныя гарады, танкі і гэтак далей, то Беларусі не бачна, што ідзе працэс русіфікацыі, што Расія ўмешваецца ў наша медыаполе, у эканоміку, у ваенную структуру, у нашу адукацыю, што яны выразаюць усё беларускае з Беларусі. У гэтым моманце я хацеў бы дадаць, што квіток на імпрэзу «Імпакт» для чалавека, які проста хацеў бы прыйсці і паслухаць выступоўцаў, каштуе ад 1200 до 5000 еўра, у залежнасці ад таго, ці гэта фізічная асоба ці фірма. Калі людзі, якія заплацілі такія грошы паміж 9 паралельнымі выступамі іншых спікераў, выбіраюць тэму Беларусі, гэта можа значыць толькі адно. Гэтая тэма цікавая і прыцягвае ўвагу. Заўтра другі дзень гэтай падзеі, чарговыя сотні спікераў і каля 5000 слухачоў. На вялікі жаль, у адрозненне ад украінскай і расійскай, беларускай тэмы на павестцы заўтра ўжо не будзе. Але затое будзе сустрэча Святланы Ціханаўскай з беларускай дыаспарай у Познані. Заўтра о 15:30 яна пройдзе ва універсітэце Адама Міцкевіча, пасля чаго прэзідэнтка-элект вернецца ў Вільню. Ігор Кулей з Познані, спецыяльна для Белсату. Доўгае чаканне легалізацыі і атрымання адпаведных дакументаў для беларусаў у Польшчы. Гэтую тэму абмеркаваў Павел Латушка ва Ўрославе на сустрэчы з Мацеем Авіжанем, ніжнесілецкім ваяводам. Сустрэча прайшла ў межах перадвыбарчага туру кааліцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду» напярэдадні выбараў у каардынацыйную раду. Перамовам папярэднічала сустрэча з беларусамі Ўрослава. Воевода выказаў намер вырашыць усе пратэрмінаваныя справы грамадзянаў Беларусі до конца 2024 года. І ён вельмі спадзяецца, што дзеля гэтага будуць выдаткаваны адпаведныя сродкі і штатныя адзінкі з Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Польшы. Мы дамовіліся праз 2 месяцы сустрэцца зноў і прааналізаваць, што ўдалося нам разам зрабіць. Варшаўскі акруговы суд завочна арыштаваў на 3 месяцы былога суддзю Томаша Шмыта, які збег у Беларусь. Пракуратура лічыць даказаным ягоны ўдзел у дзейнасці замежнай выведкі супраць Польшчы. Ён перадаваў інфармацыю, што магла нанесці шкоду краіне. Паводле польскай пракуратуры дзеянні Шмыта меліся падарваць міжнародны статус краіны і выклікаць унутраную напружанасць. Улады Расіі і Беларусі скарысталі ягоныя выказванні для распаўсюду наратыву пра палітычную несамастойнасць Польшчы, скіраваную на дэстабілізацыю Беларусі і Украіны. Выдача пастановы на завочны арышт ёсць абавязковай умовай для пачатку ператрусу і выдачы ордэру на арышт. Прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіца паранены ў жывот і грудзі. Яго даставілі ў шпіталь. Стан палітыка ацэньваюць як цяжкі. Інцыдэнт адбыўся ў горадзе Гандлава, дзе праходзіла выязное паседжанне ўраду. Гэта прыблізна за 150 кіламетраў на паўночны ўсход ад Браціславы. Паводле сведкаў, па заканчэнні паседжання Фіца падышоў прывітаць мясцовых жыхароў, пасля чаго прагучалі некалькі стрэлаў. Нападніка затрымалі. Паводле мясцовай прэсы ім мог быць знаны 71-гадовы славацкі пісьменнік і крытык дзейнага ўраду Юрай Цынтула. 59-гадовы Роберт Фіца стаў прэм'ер-міністрам у восень 23 года. Яго называюць прарасейскім палітыкам. Летась ён заяўляў пра намер спыніць пастаўкі славацкай зброі і боепрыпасаў ва ўкраіну. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зорабішвілі мае намер накласці вета на закон аб празрыстасці замежнага ўплыву. Нягледзячы на пратэсты грамадзянаў, гэты дакумент быў прыняты парламентам краіны напярэдадні. Што адбываецца ў Грузіі і як падзеі бачаць беларусы, якія жывуць у Тбілісі, дазналася Кацярына Гардзеева. Президентка Грузии Саламе Зорабішвілі выказала готовность накласти вето на закон об празрыстасці замежнага ўплыву, прыняты 14 траўня парламентам краіны. Пра гэта палітычная дзеячка заявила на супольнай прэс-канферэнцыі з міністрамі замежных спраў Літвы, Латвіі, Эстоніі і Ісландыі. Мы размаўлялі пра наступныя крокі. Я вельмі дакладна растлумачыла прадстаўнікам саюзных краінаў, што ні пры якіх абставінах не буду залучацца ў нейкія фальшывыя, штучныя і лжывыя перамовы са сваім вета. Ніколі. Я не здраджу духу, які прысутнічае сёння ў гэтай краіне і якому неабходна саступіць месца.
Супрацьстаянне прэзідэнтка і дэпутатаў трывае другі год. Летась кіроўная партыя «Грузінская мара» ўжо намагалася зацвердзіць так званы законапраект аб замежных агентах. Тады праз масавыя пратэсты і стаўленне Зурабішвілі яго скасавалі. Сёлета грузінская мара дасягнула мэтаў. Документ под іншую назваю просунули праз парламент. Речь идет о том, что вообще этот вопрос не должен рассматриваться. Этот закон вообще не должен рассматриваться как таковой, потому что он противоречит национальным интересам Грузии. Ситуация в Украине напаляется. У Тбілісі пратэсты супраць закона цягнуцца некалькі тыдняў. Для разгону мітынгоўцаў паліцыя выкарыстоўвае вадамёты і слезацечны газ. Пакуль тое, што я бачу, на жаль, крышачку напамінае Беларусь. І мы абмяркоўваем гэта сярод сяброў беларускіх, і яны таксама гавораць: ой, мяне ажно паплахела, калі я пабачыў гэтых паліцыянтаў, апранутых у чорнае. Насуперак дзеянням уладаў пратэстоўцы перакрываюць дарогі. Учорашнім вечарам рух аўтотранспарту ў цэнтры Тбілісі быў цалкам паралізаваны. Заблакаваны праспект Руставели і сёння. Молодежь в подавляющем большинстве против закона. Старшее поколение, мне кажется, они просто не понимают, о чем идет речь. Потому что они смотрят новости, в принципе, как и наши родители, как и наши бабушки по телевизору смотрят новости, и там говорят о том, что этот закон принят там во многих странах, нужна прозрачность, все такое. Пратэстоўцаў затрымліваюць за дробнае хуліганства і непадпарадкаванне прадстаўнікам правапарадку. Ім можа пагражаць штраф ці сотня арышту. Отдельная полиция действует незаконно, отдельно там какие-то вот криминальные группировки, которые в масках вот ночью нападают на активистов или звонят им, значит, грозят им, что, значит, их также звонят родителям и угрожают им, чтобы они не посылали своих детей на митинги. У супрацьвагу акцыям апазіцыі грузінская мара выводзіць на вуліцы сваіх прыхільнікаў. Маўляў, ёсць і тыя, хто падтрымлівае законапраект. Бачыла, калі людзей прывозілі на аўтобусах на правасласны мітынг. Гэта ўсё напамінала нашыя правасласныя мітынгі, калі адміністратыўны рэсурс бяруць і кідаюць на барацьбу з праўдай. На падзеі ў Грузіі адрэагавалі заходнія палітыкі. Прадстаўнік Еўрапейскага звязу ў замежных справах Жозеп Бурэль нагадаў, што краіна атрымала статус кандыдата на ўступленне ў аб'яднанне на ўмовах выканання рэкамендацыяў Еўракамісіі. А прыняты закон не адпавядае асноўным нормам і каштоўнасцям еўразвязу і можа негатыўна паўплываць на магчымую еўраінтэграцыю Грузіі. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Расіі зноў затрымалі беларуса, якога пераследуе рэжым Лукашэнкі. Гаворка пра вядомага лекара Уладзіміра Мартава, які адкрыта крытыкаваў стаўленне ўладаў у Беларусі да пандэміі каронавіруса ў 2020 годзе. Доктару інкрымінуюць, цытата, арганізацыю альбо ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні. Пра тое, наколькі Расія небяспечная для нашых суайчыннікаў, паразмаўляем у студыі Белсат. Процягніце інфармацыйны вечар на Белсаце са студыяй Белсат. Аператыўныя каментары, аналітыка і самыя цікавыя госці. Калі вы глядзіце Белсат на платформе YouTube, адразу пасля аб'ектыву пераходзьце на нашу сталую спасылку «Жывы эфір». Дзеля гэтага на канале Белсат Ньюс адкрыйце ўкладку «Ужывую» або ўпішыце ў пошуку «Белсат Жывы эфір» і працягвайце атрымліваць апошнюю інфармацыю пра падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Чакаем вас у студыі Белсат.